Евангелие паводле Мацвея. Езус накіраваўся ў землі Тыра і Сідона. І вось жанчына канаанская, выйшаўшы з тых ваколіц, крычала яму: «Змілуйся нада мною, пане, сыне Давіда! Цяжка апанаваная злым духам дачка мая». Але ён не адказаў ёй ні слова. Вучні яго, падышоўшы, прасілі яго: «Адпусці яе, бо яна крычыць услед за намі». Ён жа адказаў: «Я пасланы толькі да загінуўшых авечак з дому Ізраэля». Яна ж, падышоўшы, пакланілася яму і сказала: «Пане, памажы мне». Ён жа сказаў у адказ: «Нядобра забраць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам». Яна адказала: «Так, пане, але і шчаняты ядуць крошкі, якія падаюць са стала гаспадароў іхніх». Тады Езус сказаў ёй у адказ: «О, жанчына, вялікая вера твая, няхай станецца табе, як жадаеш». І з гэтага моманту дачка яе стала здаровай.